Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Літаратурная старонка». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы мае назву «Што лепей?». У нашай літаратурнай старонцы прагучыць казка, якая належыць пяру Якуба Коласа, класіка беларускай літаратуры. Пра што яна? Канешне, пра наша з вамі жыццё, у якім сустракаецца ўсё: адзінота, незадаволенасць, зайздрасць, няўпэўненасць, жалоба, крыўда на людзей і лёс. Сярод гэтага шэрага настрою неабходна ўбачыць светлую прыгажосць штодзённасці. Яна ёсць і закранае нас. Што павінна здарыцца, каб мы зразумелі гэта? Магчыма, добрае, магчыма, дрэннае. Адно і другое могуць стаць павучальнымі урокамі. Пра гэта творчая замалёўка аўтара. Усё дзеля таго, каб чытач, ці ў нашым выпадку слухач, паглядзелі ў люстэрка. Няхай нашы асабістыя падсумаванні дня, тыдня, месяца, дзесяцігоддзя, выходных ці пражытага жыцця будуць пачуццямі, думкамі і словамі удзячнасці Богу. А зараз звернемся да вобразнай гісторыі. На зялёным грудку, дзе рос шорсткі сівец, стаяла хвоя. Хіба толькі той не любаваўся ёю, хто пазіраў больш уніз, як угору. Адметнасць яе ад хвояў, што гадаваліся ў лесе, кідалася адразу кожнаму ў вочы. У лесе хвоям трэба было цягнуцца адной перад другою. Там раслі зграбныя дубкі і паважныя грабы. Дык трэба было звяртаць увагу на сваё хараство, на сваю постаць, і прынадзіць да сябе лесавых дзецюкоў, каб павярнуць іх сэрца ў свой бок. А каму прыемна упусціць прыгожага хлопца-малойца. Толькі хвоя не ўганялася за кавалерамі, можа, таму, што іх тут і не было, бо лес стаяў наводшыбе. У яе было сваё жыццё, свой клопат. Толькі ж адзінота налажыла на яе след сумнай задумы, і, стоячы тут, прыгожая хвоя заўсёды сумавала. Аб чым? Трудна сказаць. І толькі зрэдку, бывала, раніцамі, на ўсходзе сонейка, ад яе патыхала ціхай ласкай і радасцю. Тады прасвятляліся яе нізка апушчаныя галіны, якія звычайна надавалі сумны выгляд прыгожай хваіне. Хто ведае, можа, гэты сум, гэтая туга адвечныя спадарожнікі тых, хто многа разважае, хто жыве адзін з сабой, а можа і праўда, такое ўжо жыццё, што не дае здавальнення. Не раз жалілася наша хвоя жаваранку на сваю адзіноту, на сваё непатрэбнае тут жыццё. Ну, каму з яе карысць? Ведаеш, мілы жаваранак, лепш не жыць зусім, чым мець такое жыццё. Жаваранку шкада была хвоі, і ён спяваў ёй такія мілыя песні. Вецер пасмейваўся з гэтай гутаркі і не верыў таму, што казала хвоя. Але з чаго і з каго не кпіць вецер? І верыць яму таксама не варта. Прыляцеў раз каршун і сеў на хвоі. На ёй была такая галіна, як бы сумыслу дзеля гасцей вырасла. «Гм», – сказаў каршун, – «а агонь усё не гасне. Калі пойдзе так далей, дык і лес увесь згарыць». «Пра які агонь кажаш ты, каршун?» – спытала хвоя. «Пра той, што паліць», – адказаў сярдзіта каршун. «А які агонь не паліць? Той, што не пячэ. А хіба ёсць такі агонь?» Каршун не адказаў. Відаць было, што ён растрывожаны і болей гаварыць не мае ахвоты. Можа б яно і лепей было, каб каршун зусім нічога не казаў. Лепей жыць без страху і трывогі, а паміраць усё роўна калі-небудзь ды трэба. Справа была ў тым, што недалёка гарэў торф.
У першую хвіліну Хвоя нічога не цяміла, была як бы аглушана гэтай весткаю. Вецер кожную раніцу разносіў ва ўсе бакі горкі дым, што збіраўся за ноч над гарэлым тарфяным балотам. І не раз гэты дым затрымліваўся ў пышнай ігліцы адзінокага дрэва. То той, то другі, кожны дзень так ці іначай казаў пра няшчасце, пра гэты тарфяны пажар. Ясна было нават і пням, што іх усіх тут чакае. Хвойны думкі цяпер кружыліся каля аднаго. І так ёй міла стала жыццё і гэты Божы свет, здавалася, з вачэй яе апала пялёнка, і яна першы раз зірнула навокала. І нейкі жаль агарнуў адзінокую Хвою. Ёй шкада стала ўзгоркаў, што беглі ва ўсе канцы, як прыгожа выглядалі іх зялёныя пакаты. Жоўтыя пясочкі былі такія ласкавыя, такія прыветныя. Эх, колькі хараства навокал! І як гэта не бачыла яна раней усяго гэтага. Даўнейшы яе сум, яе нараканне на сваю долю цяпер у яе ўласных вачах былі такія нязначныя і непраўдзівыя. А агонь усё блізіўся, ніклі астатнія надзеі. Паволі цягнуліся дні трывогі і страху. Сонца высушвала апошнія сокі з зямлі, і вецер разносіў па свеце яе жальбу, лёгкую, сіняватую смугу. Эх, якая сляпая была я, казала Хвоя, не ведала цаны жыцця, а пазнала яе тады, калі смерць ужо кінула цень на мае галінкі. А як табе здаецца, Хвоя, спытаў вецер, што лепей, пражыць свой век ціха, спакойна, не пазнаўшы, як міла жыццё, ці пазнаць яго хараство і вартасць цаной вялікага няшчасця? Маўчала Хвоя. Яшчэ ніжэй павіслі яе пышныя галіны. Мы не выпадкова з'явіліся на гэты свет. У кожнага сваё месца. Хтосьці чалавек публічны, заўсёды наперадзе і сярод людзей. Кагосьці зусім не бачна, і яго сяброўка адзінота. Аднак мы ўсе жывыя людзі, і наша пакліканне шукаць і знаходзіць лепшае усярэдзіне і вакол сябе. Таму давайце прыслухаемся да слоў мудрасці. Кніга Эклесіяста, 9 раздзел, 10 верш. «Усё, што можна рабіць рука твая, рабі паводле сілы тваёй. Бо ў адхланні, у якую ты ідзеш, няма ані справаў, ані разумення, ані ведання, ані мудрасці». Счастье, ты ищешь покоя, закрыть хочешь сердце от стонов людских. О, друг, в этой жизни есть счастье иное, великое счастье любить. Рыдает земля, посмотри ты серьезно на этих несчастных, что плачут на ней. Нет чаши такой, чтоб собрать эти слезы скорбящих глубоко очей.
несчастных, что плачут на ней. Нет чаши такой, чтоб собрать эти слезы скорбящих глубоко очей. Рыдает земля, посмотри ты серьезно на этих несчастных, что плачут на ней. Нет чаши такой, чтоб собрать эти слезы скорбящих глубоко очей. Скорбящих глубоко очей. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.